Быў парк з атракцыёнамі, а цяпер будзе новы нацыянальны гістарычны музей. Лукашенко даў указанне, будынак мае быць адлюстраваннем ягонай палітыкі. Цытата «без нацыяналістычнага перагіну». На прадстаўленым макеце комплексу відаць гіганцкі чырвона-зялёны сцяг, а над уваходам у музей яшчэ адна падобная выява вышынёю на некалькі паверхаў. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Вітаўт Сіўчык, запрашаю на аб'ектыў. У Польшчы прынялі рашэнне. Варшаўскі суд завочна арыштаваў двух лукашэнкаўскіх начальнікаў і кадабіста. Самі ідэнтыфікавалі з дапамогай нашых інфарматараў. Нашыя інфарматары, якія ведаюць падрабязнасці следства. Знайшлі нечаканага ворага. Прапаганда нагнятае справу затрымання падданага Японіі. Как в лучших традициях задержания шпионов, проводимых советскими чекистами. У доходах дысбаланс, а заробкі растуць неабгрунтавана. Экономисты папярэджваюць аб небяспецы. Обвал, который произойдет, это та жертва, ради которой, собственно говоря, нужно пойти. Польскі суд завочна арыштаваў 3 грамадзянаў Беларусі. Гэта афіцэр КДБ і начальнікі Белаэранавігацыі, якіх вінавацяць у тэрарызме ў сувязі з прымусовай пасадкай самалёту Ryanair у 2021 годзе. Тады гэтак званыя сілавікі затрымалі Рамана Пратасевіча і Соф'ю Сапегу. Што высветлілі польскія следчыя і што пагражае завочна арыштаваным, Ірына Дарафійчук. Акружны суд Варшавы завочна арыштаваў 3 грамадзянаў Беларусі за прымусовую пасадку самалёта Ryanair у 2021. Выданне «Газета Выборча» апублікавала вялікі артыкул з падрабязнасцямі пра высновы польскіх следчых. Мы акурат працаўнікоў Белэнерганавігацыі самі ідэнтыфікавалі з дапамогай нашых інфарматараў. Нашыя інфарматары, якія ведаюць падрабязнасці следства, з пэўных прычынаў не захацелі агучыць нам прозвішча гэтага функцыянера КДБ, але яны ведаюць гэтае прозвішча. Паводле газеты «Выборчай» завочна арыштаваны былы дырэктар Белаэранавігацыі Леонід Чуро, начальнік змены кантролю Яўген Цыганоў, а таксама неназваны афіцэр КДБ высокага рангу. Дзяржаўная пракуратура Польшчы абвінавачвае іх у акце тэрарызму паводле 2 артыкулаў крымінальнага кодэксу краіны: заўзяцце падманам пад кантроль самалёта Ryanair і незаконнае пазбаўленне волі пасажыраў і чальцоў экіпажу. У міжнародны вышук пасля судовай пастановы абвяшчаюць вельмі хутка, кажа адвакат Алесь Михалевич. У кожную краіну, куды яны будуць прыязджаць, дзе яны будуць праходзіць пашпартны кантроль, будзе адбывацца затрыманне, а далей уже краіна сама будзе вырашаць. І у цывілізаваных краінах іх будуць проста выдаваць у Польшу, будзе экстрадыцыйны працэс, а у менш цывілізаваных краінах, такіх як краіны СНД, проста іх будуць затрымліваць, нейкі час будзе праходзіць, іх будуць адпускаць. Паводле матэрыялаў следства, што вялося 3 гады, падчас палёту рэйсу Афіны-Вільня тагачасны дырэктар Белаэранавігацыі Леонід Чуро прывёў у дыспетчарскую працаўніка КДБ. На борт перадалі заведама ілжывую інфармацыю пра бомбу і змусілі пілотаў прызямліцца ў Менску. Высветліць абставіны пасадкі самалёта дапамог 42-гадовы дыспетчар Олег Галегаў, які запісаў на тэлефон, што адбывалася, і ў тым жа годзе выехаў у Польшчу. Па-першае, ён баў у сваё бяспечэнства. Па-першае, ён баяўся, а па-другое, не мог пагадзіцца з тым, што ўдзельнічаў у злачынстве і вырашыў, што ўвесь свет мае пра гэта даведацца. Ён не мог зрабіць гэтага з тэрыторыі Беларусі, бо ведаў, што яго чакалі б рэпрэсіі. Таму ён вырашыў уцячы з гэтым запісам. А тут не пайшоў да медыяў, а пайшоў да спецслужбаў, якія ўзялі яго пад апеку. Польскія следчыя рэканструявалі хаду падзеяў на падставе гэтых запісаў, паказанняў пасажыраў і чальцоў экіпажу Ryanair, інфармацыі ад польскай арміі і выведкі. Сярод высноваў следства нестыкоўкі ў часе паміж прыходам мэйлу пра бомбу і загадам самалёта змяніць курс, неадпаведная меркаванай небяспецы пасадка самалёта, высадка з рэйсу не толькі Рамана Пратасевіча і Соф'і Сапегі, але яшчэ 3 асобаў, найхутчэй спецслужбістаў. Всему, что вы говорите, я не верю, потому что, я предполагаю, что сами могли сделать. И просто держитесь и
Переживите. Летась у траўні Романа Пратасевіча судзілі разам са Сцяпанам Пуцілам і Янам Рудзікам за стварэнне тэлеграм-каналу «Нехта», які адыграў важную ролю ў паслявыбарчых пратэстах 2020 года. Пратасевічу прысудзілі 8 гадоў зняволення і вялізны штраф. Пазней яго памілаваў Лукашенка. Соф'ю Сапегу за адміністраванне іншага тэлеграм-каналу асудзілі на 6 год зняволення ў 2022. Президент Республики Беларусь Александр Григорьевич Лукашенко вчера подписал указ о том помиловании, в этом сегодня он уже свободный человек. Пасля прымусовай пасадкі Ryanair Еўразвяз забараніў беларускім рэйсам палёты ў паветранай прасторы Еўразвязу. Міністэрства транспарту Беларусі тады ацаніла штомесячныя страты на $10 мільёнаў. Афіцыйны Менск адрэагуе неяк фармальна, выдадуць, можа, нейкую заяву, нешта паквакаюць прапагандісты, можа, нешта скажуць нейкія чыноўнікі. Ну, але тут яны не павінны былі б чакаць чагосьці іншага. Відавочна, што гэта рашэнне рыхтавалася, працэс ішоў і павінен быў закончыцца менавіта такім вынікам. Паводле публікацыі газеты «Выборчай» Олег Галегаў і ягоная сям'я цяпер у бяспецы. Ірына Дарафейчук, Белсат. Адкрыта і без суда называюць шпіёнам. На дзяржаўным тэлебачанні паказалі 15-хвілінны сюжэт пра затрыманага японца. Маўляў, збіраў у Беларусі інфармацыю для Токія. Пасля выхаду праграмы Японія выказала рэжыму афіцыйны пратэст. Як і навошта лукашэнкаўцы знайшлі сабе новага ворага? Глядзіце ў матэрыяле. Способ – жесткая фиксация тела, чтобы он не мог принять, например, припрятанный яд, как в лучших традициях задержания шпионов, проводимых советскими чекистами. Шпіёнскую гісторыю працягласцю амаль 16 хвілінаў паказалі прапагандысты на канале «Беларусь-1». Яе герой Масатоси Наканісі. Затрымалі яго яшчэ ў ліпені, але вядома пра гэта стала толькі днямі. Цяпер ён у следчым изолятары КДБ. Указанное лицо – это гражданин Японии, который долгое время проживал в Беларуси. В 2018 году он женился на гражданке Республики Беларусь, имеет постоянный вид на жительство в Беларуси с 2019 года. И в данном случае для нас очевидно, что это очередное взятие политического заложника. З гэтага сюжэту ад прадстаўніка КДБ даведваемся, што Масатоси Наканісі абвінавачваюць у агентурнай дзейнасці, то бок шпіянажы. Інфармацыю з Беларусі ён нібыта дасылаў японскім спецслужбам. Сообщения и отчеты из Гомеля в Токио шли под псевдонимом «Масса». Поле дзейнасці так званага шпіёна ўражвае. Паводле прапагандыстаў, праца японца выкладчыкам у Гомельскім дзяржаўным універсітэце прыкрыццё, а кампанію, якую ён адкрыў, называюць фіктыўнай. Это собранные им за 6 лет чеки. Насамрэч ён нібыта збіраў звесткі пра сацыяльна-эканамічную сітуацыю ў Беларусі, цікавіўся кітайскімі праектамі, у прыватнасці ініцыятывы «Адзін пояс, адзін шлях», фатаграфаваў вайсковыя аб'екты, выязджаў на мяжу з Украінай і нават актыўна ўдзельнічаў у пратэстах 2020 года. Стоит машина с белорусскими военными, он просто подходит и фотографирует, то есть, разве это похоже на работу шпиона? Это очень такой знаковый момент, что показывает, что просто человек ни в чем не разбирался, для него просто было интересно где-то сделать какие-то фотографии. Какой глубоко законспирированный шпион будет принимать участие в акциях протеста? Это же абсурд. Тады з якой мэтай затрымалі японца? Прынамсі, стасункі афіцыйнага Менску з Токіа выглядаюць як прыязныя. Спасибо. Японія, адрозна ад шмат якіх дэмакратычных краінаў, мае ў Беларусі амбасадара. Сёлета ў лютым ён уручаў даверчыя граматы Лукашенку. Мы готовы двигаться по пути сотрудничества настолько быстро и далеко, насколько к этому готовы наши японские партнеры. Разам з тым, сёлета ў чэрвені Японія ўвяла санкцыі супраць фізічных асобаў і кампаніяў з Расіі і Кітаю, блізкіх партнёраў Лукашэнкі. Датычыцца вайны ва ўкраіне, то там стасункі паміж Расіяй і Японіяй значна пагоршыліся. І гэтыя гісторыі з выкрыццём японскіх агентаў шпіёнаў, гэта ўсё мае ў Расіі пэўную традыцыю. Да таго ж, паводле аўтараў прапагандысцкага сюжэту, затрыманы нібыта меў сувязь з працаўніком амбасады Японіі ў Беларусі. Вось тут, у гэтым выпадку, лукашэнкаўскі бок пайшоў на абвастрэнне, і ў незалежнасці ад таго, чым гэтая гісторыя скончыцца, я думаю, што стасункі з Японіяй пагоршацца. У сувязі з выхадам на дзяржаўным тэлебачанні сюжэту пра затрыманне Масатоси Наканісі, Японія даслала пратэст на адрас МЗС Беларусі. Алесь Яшченка, Белсат. У Беларусі аўтамабільны бум. Гэта вынікае са справаздачы беларускай аўтамабільнай асацыяцыі.
За першыя 8 месяцаў гэтага года дылеры прадалі амаль 30 тысячаў новых аўтамабіляў. Такія ж продажы за ўвесь мінулы год. Рэкордным паводле продажаў сёлета стаўся жнівень. У апошні месяц лета беларусы набылі амаль 5 тысячаў легкавікоў і адзінак лёгкага камерцыйнага транспарту. Лідарам продажаў сярод легкавых аўтамабіляў традыцыйна была кампанія «Джылі». На гэты брэнд выпадае амаль палова ад агульнай колькасці рэалізацыі новых легкавікоў. Паводле беларускай аўтамабільнай асацыяцыі людзі пачалі актыўней купляць аўты, дзякуючы даступнасці крэдытаў і лізінгу. А вось іншая эканамічная навіна. Больш як палова беларусаў не можа выдаткаваць на жыццё і 1000 рублёў на месяц. А дысбаланс у дабрабыце ў сталіцы і рэгіёнах толькі расце. Улады між тым працягваюць заліваць у эканоміку незабяспечаныя рэальнымі грашыма заробкі. Александр Дзегцяроў працягне. Больш як палова беларусаў не мае на жыццё нават 1000 рублёў на месяц. Белстат апублікаваў адпаведныя звесткі аб другім квартале гэтага года. Разам з тым улады рапартуюць пра няўхільны рост сярэдняга налічанага заробку, які ў ліпені перавысіў 2300 рублёў. Если в семье двое работают, а двое нет, то есть это зарплату надо делить на два. Это фактически два работающих человека должны их поделить на детей, условно, которые не работают. Амаль 40% уласнага бюджэту беларусы выдаткоўваюць на ежу. Больш за 30% ідзе на непрадуктовыя тавары. Чвэрць усіх выдаткаў займаюць паслугі, у тым ліку ЖКХ. И давайте честно признаем, мы никогда еще так не жили. Хорошо, как сейчас. Белстат паказаў значны дысбаланс у доходах паміж вобласцямі і сталіцай. Так, на Гомельшчыне доход до 1000 рублёў маюць амаль 64% жыхароў. У Менску менш за 40%. Дысбаланс назіраецца і сярод найменш заможных беларусаў. Больш за 5% жыхароў Берасцейскай, Гомельскай і Магілёўскай вобласцяў не маюць на жыццё ў месяц і 420 рублёў. А ў сталіцы гэты паказнік толькі крыху больш за 1%. Знаете, лучше жить где-то немножко беднее, чем воевать, как это у нас происходит за пределами нашей страны. Між тым, улады напярэдадні выбараў рэалізуюць даўно знаёмую усім тактыку павышэння лаяльнасці электарату. Эканаміст Александр Харкевич звяртае ўвагу на рэкордныя заробкі ў апошнія месяцы, якія не падтрыманыя ростам ВУП. Скоро у нас президентская кампания. Я думаю, что до конца президентской кампании ничего не изменится. Потом обвал, который произойдет, это та жертва, ради которой, собственно говоря, можно на это пойти, если ты управляешь этим процессом. Такую ж сітуацыю мы назіралі пасля выбараў 2010 года, калі толькі за один месяц дэвальвацыя рубля перавысіла 50%. Але палітолог Павел Усаў лічыць, што ўлады не вывучылі ўроку. Конечно, улады падымуць заробкі, выплаты одноразовые падымуць, каб паказаць, што нягледзячы на цяжкасці, на тое, што вось Беларусі ў ізаляцыі, краіна нейкім чынам выжывае, і не тое, што выжывае, а нават трымае на пэўным узроўні на матэрыяльны дабрабыт. Напярэдадні перадвыбарчага года рэжым будзе ўсё часцей казаць пра Беларусь як выспу стабільнасці і падымаць заробкі. Разлік перацягнуць на свой бок палітычна пасіўных беларусаў, кажа эксперт. Іх хвалюе, што паесці заўтра, што купіць паслязаўтра, што пасадзіць на уласнай дачы дзялцы і во што апрануць дзяцей. Гэта натуральнае, матэрыяльнае, меркантыльнае жыццё сярэднестатыстычнага абывателя. Пакуль што паводле Белстату павышэнне заробкаў закранула чыноўнікаў. У ліпені яны атрымалі на 230 рублёў больш, чым у чэрвені. Пры гэтым зменшыліся на 2% заробкі настаўнікаў і медыкаў. Александр Дзегцяроў, Белсат. Павел Дураў упершыню публічна пракаментаваў выстаўленыя яму абвінавачванні. Заснавальнік Тэлеграму лічыць, што калі краіна незадаволеная інтэрнэт-сервісам, то яна мусіць падаваць у суд на кампанію,
а не пераследаваць яе кіраўніка. Дураў адзначыў, што ўлады Францыі маглі звязацца з ім, цытата, рознымі спосабамі, бо ён часта наведваў французскае консульства ў Дубаі. Прадпрымальнік падкрэсліў, што ніводны інаватар не возьмецца за стварэнне новых тэхналогіяў, калі будзе несці асабістую адказнасць за злоўжыванне гэтымі інструментамі. Дураў таксама нагадаў, што Telegram пакідае рынкі краінаў, дзе парушаецца баланс паміж канфідэнцыйнасцю і бяспекай, як гэта ўжо адбылося ў Расіі ды Іране. У той жа час бізнесовец паабяцаў змагацца са злоўжываннямі, хоць паводле яго Telegram рабіў гэта і раней. А ў Нямецчыне на авіябазе «Рамштайн» адбылася сустрэча кантактнай групы ў пытаннях абароны ўкраіны. Уладзімір Зяленскі заклікаў заходніх партнёраў быць больш актыўнымі ў пастаўках сістэмаў проціпаветранай абароны, дальнабойчай зброі. Таксама прэзідэнт Украіны распавёў хаўруснікам пра сітуацыю ў Курскай вобласці Расіі. Сёння спаўняецца месяц з пачатку аперацыі ў Курскай вобласці Расіі. Гэта памежная тэрыторыя, з якой Пуцін рыхтаваўся пашырыць вайну на тэрыторыю Украіны. Ён рыхтаваўся пачаць новы наступ на Сумы. А мы пераламалі сітуацыю і сваім контрнаступам прасоўваем вайну на тэрыторыю Расіі. Сёння мы кантралюем тэрыторыю Курскай вобласці плошчай больш за 1300 квадратных кіламетраў, якая ўключае 100 населеных пунктаў. Вяртаемся ў Беларусь. Сёння дзень народзінаў маладога фронту. Патрыятычная арганізацыя адзначае 27 гадоў. Свой пачатак святкуе і іншае моладзевае аб'яднанне БРСМ, якое ў 21 стагоддзі не саромеецца называць сябе спадкаемцам камсамолу. Як паўсталі абедзве арганізацыі і чым яны займаюцца цяпер, высвятляла Кацярына Гардзеева. Гэта арганізацыя, якая ўвайшла ўжо ў найноўшую гісторыю Беларусі. 6 верасня 1997 года пад патранажам партыі БНФ адбыўся першы з'езд маладых апазіцыйных актывістаў. Удзельнікі імпрэзы стварылі «Малады фронт», арганізацыю, што ні словам, а справаю супрацьстаяла рэжыму Лукашэнкі. Я думаю, в будущих подручниках по истории она будет обовязково узгадываться, как такая организация авангард адраджэння, авангард моладзі беларускай нацыянальна свядомай. Філіі «Маладога фронту» дзеялі ў дзесятках гарадоў Беларусі. Юнакі і дзяўчаты ладзілі палітычныя акцыі. Вывешвалі ўжо забароненыя рэжымам бел-чырвона-белыя сцягі і неслі штодзённую вахту ў курапатах, каб абараніць мемарыял ад актаў вандалізму. Рэакцыя ўладаў на гэткую дзейнасць была прадказальная. Шматлікія маладафронтаўцы зазналі рэпрэсіі. У 2006 годзе на мяне была распачата крымінальная справа по 193.1 артыкулу. І сілавікі, яны як бы самі не разумелі, за што чалавека судзіць, за што. Пад гэты артыкул удзел у незарэгістраванай арганізацыі можна было судзіць нават, не ведаю, аматараў хамячкоў. У жніўні 22-го дзейнасць «Маладога фронту» ў краіне забаранілі. Лукашэнкаўскі рэжым назваў арганізацыю экстрэмісцкім фармаваннем. Праз палітычны пераслед кіраўнік арганізацыі Дзеніс Рубановіч з'ехаў ва ўкраіну. Там, пасля пачатку паўнамаштабнай вайны, ён далучыўся да беларускай роты тэрытарыяльнай абароны «Азоў». Падначаленая яму моладзевая структура цяпер працягвае дзейнасць у выгнанні. Ва ўкраіне можна падрыхтаваць моладзь в вайсковым плане, и не только в вайсковым плане, для будущего белорусского вызвольного войска. У нас запланованный съезд, у нас будет отбываться и присяга у «Малады фронт», и она пройдзе на днях. Народзіны сёння святкуе і яшчэ адна буйная моладзевая арганізацыя – Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі. Лукашенка стварыў яе ў 2002 годзе як супрацьвагу апазіцыйнаму «Маладому фронту». З часам БРСМ выціснуў з краіны амаль усе юнацкія ініцыятывы. Стварыўся БРСМ, з усіх гэтых праўладных групаў альбо нейтральна скіраваных да ўладаў, а «Малады фронт», ён працяглы час быў у авангардзе незалежніцкага моладзевага руху. Это вот такое супрацьстаянне было, змаганне за умы, сэрца, настроі ў моладзевым асяроддзі.
Сёння юнакі і дзяўчаты, што хочуць займацца грамадзянскім актывізмам у Беларусі, нібыта сціснутыя паміж праўладным БРСМ і забароненым маладым фронтам. Аднак, каб ладзіць рэальныя змены ў краіне, не абавязкова мець дачыненне да пэўных арганізацыяў. Я разумею, што на плошчу не пойдзеш з плакатам. Выказаць сваё ці заняцца нечым іншым дзеля вольнай Беларусі таксама немагчыма, гэта вялізны рызык, но можна размаўляць на беларускай мове. Мова – гэта вялізная зброя, зазначае Дзеніс Урбанович. Ва ўмовах ціску з боку рэжыму менавіта яна можа аб'яднаць беларускую моладзь. Кацярына Гардзеева, Белсат. Набліжаецца свята беларускай вайсковай славы, 510-я гадавіна бітвы пад Воршай. Ва Успенскім саборы Кіева-Пячэрскай лаўры ля надмагільнага помніка князю Канстанціну Астроскаму ўжо адзначылі гістарычную падзею. На месцы былі і беларускія ВР з палка Каліноўскага, якіх запісалі нашыя украінскія калегі. Мы ўсе змагаліся з адным супольным ворагам – Масковіяй. Як тады, гэтак і цяпер. Мы бачым, што час мінае, але вораг у нас застаецца адзін. На жаль, тады не атрымалася да канца разбіць тое маскоўскае царства. Але гэтая бітва сімвалічная тым, што яна аб'яднала, што меншымі сіламі мы здолелі перамагчы таго ворага, які быў перад нашымі славянскімі народамі. Як шмат стагоддзяў і гадоў таму беларусы і украінцы біліся плячо ў плячо разам, так яны робяць гэта і цяпер супраць супольнага ворага. І гэта галоўнае. Спадзяюся, перамога надыдзе зусім хутка. Спадзяваюся, що перемога настане зовсім скоро. Міністр абароны ЗША анансаваў новы пакет дапамогі ўкраіне, а Владзімір Зяленскі паведаміў, колькі жаўнераў страціла Расія ў Курскай вобласці. Наперадзе Белсатзум, а ў ім мой калега Сергей Падсасонны размаўляе з экспертамі, у тым ліку і пра сітуацыю на фронце. Запрашаю застацца.